Мы живем у век сучасных технологий. Кожны день размаўляем по телефоне, глядзім телевизор и проводим час у интернете. И затым, каб усё гэта працавала якасна и бесперабойна, сочаць специалисты сувязі. Сярод іх герой нашага наступнага сюжэту – малады спецыяліст, які працуе ў Шклоўскім занальным вузле электрасувязі рэспубліканскага унітарнага прадпрыемства Белтэлекам Сергей Клімашэўскі. Працоўны дзень нашага суразмоўцы – гэта чарада паездак па раёне, падчас якіх ён ліквідуе непаладкі сродкаў сувязі. Прафесійны шлях малады чалавек абраў яшчэ ў школьныя гады і да сваёй мэты упэўнена ішоў. Я всю жизнь занимаюсь радиоэлектроникой, и как бы это все мне нравится. Я по образованию техник-электрик, и хочется работать, просто душа лежит и все. Образование у меня среднее специальное, я заканчивал электротехнический колледж в городе Могилеве. Приехал работать. Сергей шчыруе ў Шклоўскім занальным вузле электрасувязі ўжо 2 гады. Адзначае, што часам бывае складана, але сам працэс зацягвае. І тады ўжо не важныя спякоты, глыбокія гурбы або складаныя непаладкі. И чем вы занимаетесь? Ремонтом кабельных продукции, установка абонентских устройств, это модемы, это телефоны. А чаще всего с чем приходится сталкиваться? Кабельной продукции. То есть где-то повреждение на линии, кабель, ремонт кабеля, восстановление, демонтаж. Больше связано с кабелем. Кабельщик, это все родственное. Герой нашага сюжэту працуе ў складзе брыгады вопытных спецыялістаў сувязі і за параўнальна невялікі прафесійны шлях ужо зарэкамендаваў сябе з добрага боку. У вольны час Сергей захапляецца радыёэлектронікай, любіць катацца на каньках, лыжах і плаваць у басейне. А яшчэ маладога чалавека можна назваць шчаслівым, бо яго праца – гэта адначасова і хобі, якое прыносіць мноства станоўчых эмоцый.